Каго і чаму звальняе Лукашенка? Як ён рыхтуецца да пенсіі, а таксама які непрыемны сюрпрыз атрымаў яго малодшы сын Мікалай? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Напэўна, самая гарачая тэма гэтых дзён нібыта збітыя над Беларусю украінскія беспілотнікі. Прычым адзначым, што ранейшыя залёты ў Беларусь расійскіх дронаў ігнараваліся і Лукашэнкам і яго прапагандай, а тут пачаўся цэлы спектакль. Заявы, каментары міністра абароны Хрэніна і нават відэа з парэшткамі збітых дронаў. Па словах Лукашэнкі, 9 жніўня на тэрыторыю Беларусі заляцела цэлая група ударных беспілотнікаў, якія накіроўваліся ў Расію. Зачем это Украине? Я не понимаю. Нам надо разобраться. Но мы, как я говорил, четко определялись с ними и довели до них эту информацию, что без ответа любые провокации не останутся. Але ж частку дронаў нібыта збілі беларускія сілы супрацьпаветранай абароны, а частка паляцела далей. Пасля заявы Лукашэнкі адразу пачаўся вырушняк. Выступіў і міністр абароны Хрэнін, які назваў гэта правакацыяй, і нават па тэлебачанні хуценька паказалі кавалкі збітых беспілотнікаў. Лукашенка ў сваю чаргу спачатку аддаў загад узмацніць групіроўку беларускіх вайскоўцаў у памежных рэгіёнах Гомельшчыны, а затым пачалася трагікамедыя. Праўладныя тэлеграм-каналы хорам пачалі абяцаць, што ў бліжэйшыя дні Лукашенка паедзе на мяжу з Украінай. Але ж на наступны дзень Лукашенка намаляваўся ў агракамбінаце юбілейны Аршанскага раёна, ні на якую мяжу не паехаўшы. Замест гэтага ён працягвае рыхтавацца да пенсіі, ператрахвае чыноўнікаў і прымае новыя законы. Але пра ўсё па парадку. Яшчэ падчас сваёй паездкі на Шклоўшчыну на выхадных Лукашенка раптам загаварыў пра свой сыход. Просто паслухайце самі. Я хочу вам пожелать главное здоровья сразу, так? И чтобы вы баллотировались на следующий год президентом обязательно, так? И еще одна просьба. Может, я посчитаю такой неразумный, но одна просьба. Чтобы немножко изменили у Конституции. Чтобы пожизненно президент у нас баллотировался. Александр Григорьевич. Да, уже публично начинаю говорить всем вам. Да. Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. Нет, я не говорю, завтра я вас брошу, послезавтра и прочее. Ну, всякое в жизни бывает. Вы должны привыкать к тому, что я не вечный, как и все вы. І вось сёння стаў вядомы працяг. У крымінальным кодексе чакаюцца змены, якія накіраваныя на дадатковую абарону Лукашэнкі і яго сям'і. Прычым гэтыя змены распрацаваныя па загадзе самого Лукашэнкі. Цяпер у крымінальны кодекс Беларусі увядуць новы артыкул за пагрозы, увага, былому прэзідэнту, а таксама членам яго сям'і. Караць за такое будуць жорстка, ад 3 до 8 гадоў зняволення. Акрамя таго, прапануецца дапоўніць артыкулы пра паклёп і абразу прэзідэнта. У іх проста дапішуць словы былога прэзідэнта. То бок Лукашенка хоча, каб беларусаў саджалі ў калонію за каментары на яго адрас нават тады, калі ён прэзідэнтам ужо не будзе. І гэта цікава, бо такія змены гэта ўжо не першая падстрахоўка для Лукашэнкі пенсіянера. Раней ён уже падсцілаў сабе саломку, мяняючы заканадаўства на выпадак сваёй пенсіі. Напрыклад, пасля сыходу Лукашэнкі ані яго, ані кагосьці з яго сям'і нельга будзе судзіць за любыя ўчынкі, якія былі здзейсненыя за дзясяткі гадоў утрымання ўлады. Акрамя таго, ён прапісаў сабе пажыццёвую ахову, гарантаваную рэзідэнцыю для жыцця ў старасці, а яшчэ і паклапаціўся пра сваіх сыноў і нават жонку Галіну, з якой даўно ўжо не жыве. Калі Лукашенка памрэ, кожны з членаў яго сям'і будзе атрымліваць грашовае ўтрыманне роўнае прэзідэнцкай зарплаце, а гэта каля $4000 на месяц. Праўда, таксама падкрэслім, што такі клопат пра сваю старасць яшчэ не азначае, што Лукашенка не пойдзе на выбары ў 25-м годзе і адправіцца на пенсію. Тым больш, што і адназначнай персоны пераемніка ў яго атачэнні пакуль не бачна. Сыны, як звычайна, трымаюцца ў ценю свайго бацькі, а кагосьці з чыноўнікаў пераемнікам таксама назваць пакуль цяжка. Панядзелак у Лукашэнкі пачаўся з кадравай каруселі, звальненні чыноўнікаў з адных пасад і адразу жа прызначэнні на іншыя. Так, напрыклад, з пасады віцэ-прэм'ера быў зняты Пётр Пархомчык, але тут жа Лукашенка прызначыў яго кіраўніком Брэскай вобласці замест Юрыя Шулейкі. Праўда, звальненне Шулейкі з пасады губернатара Берасцейшчыны справа якраз такі чаканая, бо ў пачатку года за хабар быў затрыманы першы
першы намеснік Шулейкі Валянцін Зайчук, а самого Шулейку выклікалі на размову ў органы. Рубіць тады з пляча Лукашенко не стаў, але праз пару месяцаў вырашыў пазбавіцца ад губернатара, замяніўшы яго вопытным пархомчыкам. Гэта пацягнула за сабою цэлы ланцужок іншых кадровых перастановак. На месца пархомчыка ў крэсла віцэ-прэм'ера пасадзілі Віктара Каранкевіча, які да таго быў міністрам энергетыкі. Цяпер міністрам энергетыкі стаў Алексей Кушняренко, які ўзначальваў Белпалівгаз. І, магчыма, менавіта пад яго кіраўніцтвам будзе рэалізоўвацца апошняя мара Лукашэнкі – другая беларуская атомная электростанция. Там предостаточно работы, особенно сейчас, и на перспективу, что касается будем-не будем строить атомную станцию новую, и что касается вообще наведения порядка там. Новы кіраўнік з'явіўся і на беларускай чыгунцы, дзе апошнім часам таксама былі гучныя затрыманні начальства за карупцыю. Сённяшняга дня чыгунку ўзначальвае Валерый Вярэніч, да гэтага першы намеснік міністра транспарту. Былы начальнік Уладзімір Марозаў, які кіраваў ведамствам ажно 12 гадоў, быў зняты з пасады. Акрамя таго, Лукашенко сёння памяняў цэлы шэраг чыноўнікаў драбнейшага калібру, намеснікаў міністраў фінансаў і працы, а таксама старшыняў райвыканкамаў. Кіраўнікам раёнаў Лукашенко адразу же выдаў карт-бланш. Еще раз повторю, вы президенты на этом клочке земли в своем районе. Вы должны вмешиваться в любые вопросы, если вы видите, что они не так решаются, как должны решаться, если это противоречит той политике, которая проводится в Беларусі. Акрамя ўсяго, Лукашенко звольніў і мэра Віцебска Геннадзя Сабыніча, але адразу з павышэннем. Сабыніч цяпер стаў першым намеснікам па ўсёй Віцебскай вобласці. Яшчэ адно загадкавае звальненне і Мікалай Лукашенко. Стала вядома, што дэкан біялагічнага факультэта БДУ Вадзім Дзямітчык меркавана быў звольнены з працы. Нядаўна яго імя прыбралі са старонкі на сайце біяфака, дзе пералічаныя супрацоўнікі дэканата, але само звальненне падобна адбылося яшчэ некалькі месяцаў таму. Сітуацыя цікавая, бо менавіта на біялагічным факультэце вучыцца малодшы сын Лукашэнкі Мікалай. Праўда, пакуль невядома, за што канкрэтна звольнілі дэкана, але на біяфаку называюць такую магчымую прычыну. Дзямітчык слабавата праводзіў чысткі, то бок недастаткова актыўна звальняў супрацоўнікаў факультэта з палітычных прычын. Але ці датычны Мікалай Лукашенко да гэтага звальнення, інфармацыі няма. За апошнія некалькі гадоў біяфак і так згубіў шмат каштоўных спецыялістаў, але ж у сферы адукацыі лаяльнасць да Лукашэнкі даўно стала больш важнейшай за прафесіяналізм. Напрыклад, на тым жа біяфаку ад рэпрэсій моцна пацярпела кафедра батанікі, адкуль з ідэалагічных прычын звольнілі некалькі дасведчаных выкладчыкаў. Дарэчы, яшчэ крыху пра Мікалая Лукашэнку. Цяпер ён трапіў пад канадскія санкцыі. І вось тут зразумела, што асабіста яму ад гэтага ані холадна, ані спякотна, але цікава, што ў пашыраны спіс Канада ўключыла 6 кампаній і 10 чалавек, якія звязаныя з ваенна-прамысловым комплексам, фальсіфікацыяй выбараў і палітычнымі рэпрэсіямі. Адзін з іх – малодшы сын Лукашэнкі Мікалай. Ну і яшчэ адна змена ў крымінальным кодексе. Новы артыкул будзе караць за распаўсюд інфармацыі аб перамяшчэнні вайсковай тэхнікі. Гэты артыкул будзе набываць сілу падчас правядзення контртэрарыстычных аперацый, дзеянняў надзвычайнага альбо ваеннага становішча, але пры умове, што няма прыкмет дзяржаўнай здрады, шпіянажу ці разгалошвання дзяржаўнай таямніцы. Распаўсюд інфармацыі будзе карацца штрафам, арыштам альбо хіміяй на тэрмін да 3 гадоў, альбо калоніяй на той жа тэрмін. А вось калі дзеянне было здзейсненае групай асоб па папярэдняй змове, ці за грошы, ці пацягнула цяжкія наступствы, то адказнасць павялічваецца, альбо хімія да 5 гадоў, альбо калонія да 6. Тут таксама адзначым, што беларусаў караюць за распаўсюд інфармацыі пра перамяшчэнне вайсковай тэхнікі і цяпер, але ім інкрымінуецца ўдзел у экстрэмісцкім фарміраванні, бо звычайнае відэа з вайсковай тэхнікай перасылаюць у тэлеграм-каналы, а яны амаль усе прызнаныя экстрэмісцкімі. За палітыку затрымалі дырэктара сеткі будаўнічых крам «Мацярык» Александра Апольку. Відэа з ім ужо апублікавалі праўладныя каналы. Мужчыну вінавацяць ва ўдзеле ў акцыях пратэсту, але ж у роліку яго прымусілі назваць і сваю даволі вялікую зарплату. Падобна, што лукашэнкаўцы чамусьці лічаць, што зарабляць добрыя грошы ў Беларусі гэта кепска. Цяпер сілавікі называюць затрыманага незадаволеным буржуем і пагражаюць яму адказнасцю па ўсёй строгасці. Хутчэй за ўсё гэта азначае крымінальную справу.
Тым часам працягваецца ціск на палітвязняў, якія ўжо знаходзяцца за кратамі. Улады вельмі хочуць, каб асуджаныя за палітыку пачалі масава пісаць прашэнні аб памілаванні на імя Лукашэнкі. Цяпер да справы падключылі сумна вядомага Юрыя Васкрасенскага. Ён пачаў дзейнічаць праз сем'і зняволеных. Вядома, што ён тэлефануе родным палітвязняў і распавядае ім пра ўмовы і акалічнасці памілавання, агітуючы за тое, каб іх сваякі за кратамі напісалі прашэнне на імя Лукашэнкі. Бяда адбылася ў Слуцкім раёне. Там кампанія дзяцей ва ўзросце ад 10 да 13 гадоў гуляла каля цюкоў саломы. Адзін з хлопцаў чыркануў запальнічкай, і рулоны адразу ўспыхнулі. Спачатку дзеці спрабавалі самастойна патушыць пажар, але беспаспяхова. Затым яны паклікалі дарослых, якія патэлефанавалі ў МНС, але ж скончылася ўсё трагічна. Падчас ліквідацыі пажару ратавальнікі знайшлі ў полі цела 11гадовага дзіцяці. Трагікамедыя з Мінска. Жанчыну двойчы абдурылі махляры. Спачатку ашуканцы, прадставіўшыся нейкім блогерам, выцягнулі з мінчанкі 3000 беларускіх рублёў, паабяцаўшы укласці іх у крыптавалюту. Само сабою, атрымаўшы грошы, псеўдаблогер адразу жа знік. Жанчына зразумела, што стала ахвярай махлярства і звярнулася за дапамогай да юрыста, чый нумар знайшла проста ў інтэрнэце. Той юрыст, у сваю чаргу, паабяцаў дапамагчы вярнуць грошы, але перад гэтым пераканаў пацярпелую адкрыць новы онлайн-кашалёк і яго папоўніць. Жанчына закінула туды 5000 рублёў, але ж вывесці грошы з кашалька ў яе ўжо не атрымалася. Аказалася, што ў пошуках юрыста мінчанка трапіла на іншага махляра, які з радасцю скарыстаўся яе сумным становішчам. У выніку двойчы падманутая жанчына пайшла пісаць заяву ў міліцыю. Незвычайныя аб'явы заўважылі журналісты партала «Зеркало». Аказваецца, што ў небеларускіх барахолках прадаюцца самыя сапраўдныя вусы катоў. У адным выпадку просяць 35 рублёў за пучок, у другім вусы гатовыя аддаць бясплатна, толькі за кошт перасылкі. Цікава таксама, што ў першай аб'яве вусы пазначаныя як новыя, а ў другой як БУ, што б гэта не азначала. Але аказалася, што такі незвычайны тавар выкарыстоўваюць рамеснікі ў вырабе цацак ці як тонкія пензлікі для малявання. А людзі, якія вераць у забабоны, носяць каціныя вусы ў кашальку як прыманку для грошай. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.